Вітаем вас у эфіры Беларусь-3 навіны культуры на календары 15 кастрычніка. І гэтым разам у праграме мы раскажам, калі і дзе можна будзе ўбачыць выступленне Санкт-Петербургскага тэатра танца пад дажджом «Спакушэнне». Завітаем у мексіканскую сікстінскую капэлу і пагутарым з рэжысёрам Вялікага тэатра Беларусі Андрэем Галанавым пра адметнасці яго юбілейнага вечара. І гэта далёка не ўсё. 21 кастрычніка ў музеі «Замкавы комплекс «Мір» падчас восеньскага балю імяніны Дамініка можна будзе акунуцца ў атмасферу 19 стагоддзя, калі ўладальнікам велічнага мірскага замка быў князь Дамінік Радзівіл. Менавіта з нагоды такога свята ўсе госці збяруцца ў шыкоўнай партрэтнай зале. Публіку чакаюць танцавальныя майстар-класы ад прафесіяналаў, старадаўнія рамансы, фанты і іншыя займальныя гульні таго часу. Не абыдзецца без містыкі і інтрыг, якія князю дапамогуць разгадаць самі госці. Таксама на балі можна будзе прадэманстраваць сваё акцёрскае майстэрства і навучыцца таемнай мове кветак. І, канешне, абавязковы дрэс-код. Для дам – сукенка ў стылі ампіры, абутак без абцаса, для кавалераў – строгі касцюм. Як можна прызнацца ў каханні і выказаць усе свае пачуцці і эмоцыі, не кажучы ні слова, можна будзе даведацца ў Бабруйску 24 кастрычніка. Санкт-Петербургскі тэатр танца пад дажджом «Спакушэнне» прадставіць гледачам рамантычную гісторыю пад назвай «Прызнанне ў каханні» на самай пачуццёвай пранікнёнай мове рухаў. Гэта не зусім спектакль, не зусім шоу, гэта нешта памежнае. Пастаноўка ўяўляе сабой перапляценне добрых музычных кампазіцый, рознастылёвых танцавальных нумароў, якія ўключаюць як класічныя партыі, так і сучасныя напрамкі з акрабатычнымі трукамі. І, канешне, разыначка ўсяго дзеяння – гэта танцы пад сапраўдным дажджом на сцэне. Далей звернемся да праграмы міжнароднага форуму тэатральнага мастацтва «Тэарт», які цягам 3 тыдняў прадстаўляў у Мінску лепшыя сучасныя пастаноўкі як беларускіх, так і замежных тэатраў. Адкрыўшыся камедыяй без слоў, форум «Тэарт-2017» і разам з ім і беларуская праграма «Беларусь Оўпэн» заўтра закрыецца іншай камедыяй без слоў «Пансіён Бельведэр» спектаклем з лірычным разважаннямі пра крохкасць і хуткаплыннасць жыцця, пастаўленым у беларускім дзяржаўным тэатры лялек італьянскім акцёрам і рэжысёрам Матэа Сп'яццы. Праанансуем і значную культурную падзею, якой штовосень жыве краіна. Гаворка ідзе пра мінскі міжнародны кінафестываль «Лістапад». Сёлета ён пройдзе з 3 па 10 лістапада пад слоганам «Ісціна, каханне і прыгажосць». Гэта самая вялікая статусная кінападзея Беларусі. Лаўрэатамі фестывалю ў розныя гады станавіліся Сергей Лазніца, Андрэй Звягінцаў, Павел Паўлюкоўскі і іншыя вядомыя рэжысёры. Штогод у фестывалі ўдзельнічае каля 150 фільмаў з больш чым 45 краін свету. Адбываецца больш за 200 паказаў на 5 пляцоўках. Вялікую праграму дапаўняюць майстар-класы і рэтраспектыўныя паказы. Штогод лістапад наведвае да 40 000 гледачоў і гасцей з сотні краін свету. Як не дзіўна, але і ў Мехіка ёсць свая сікстінская капэла, а дакладней яе копія, створаная ў натуральную велічыню з дапамогай фатаграфій. Усе падрабязнасці ў наступным сюжэце. Мексіканская сікстінская капэла – гэта дакладная копія той, што знаходзіцца ў Ватыкане. У мінулым годзе яе усталявалі ў цэнтры Мехіка, побач з помнікам рэвалюцыі. Гэты праект атрымаў дабраславленне ад Ватыкана. Праект заключаецца ў аднаўленні сікстынскай капэлы ў натуральную велічыню. Ён для людзей, якія, можа быць, ніколі не змогуць пабываць у Рыме. І вось у іх ёсць магчымасць адчуць сябе ўнутры капэлы. Над стварэннем рэплікі на працягу 2 гадоў працавалі мексіканскія архітэктары, мастакі і інжынер. 500-гадовыя роспісы майстроў эпохі адраджэння старанна аднавілі з дапамогай фатаграфій. Было надрукавана больш за 2 600 000 фатаграфій, каб узнавіць увагнутую частку. Нельга надрукаваць увагнутыя фатаграфіі, таму былі надрукаваныя маленькія 3-сантиметровыя малюнкі, якія потым сабралі разам. Агульная плошча мексіканскай копіі 510 квадратных метраў. Наведванне рэплікі адбывалася бясплатна. Зараз копія падарожнічае па розных штатах Мексікі. Вандроўка працягнецца яшчэ 2 гады. А мы працягваем вандроўку па тэатральных пляцоўках беларускай сталіцы. Пасля паспяховага праекта мюзікла «Дуброўскі» Беларускі дзяржаўны універсітэт культуры і мастацтва ў творчай садружнасці з папулярным расійскім кампазітарам і прадзюсарам Кімам Брэдбургам вырашылі прадставіць аматарам музычнага жанру мюзікл-комікс «Казанова».
Гэта новая версія жыцця знакамітага героя-палюбоўніка, расказаная мовай гратэску, іроніі, жартаў, кур'ёзаў у асяроддзі яркай, цудоўнай і запамінальнай музыкі, якую можна ўбачыць заўтра. 17 кастрычніка на сцэне Магілёўскага абласнога тэатра драмы і камедыі пройдуць гастролі Вялікага тэатра Беларусі з канцэртам «Казкі Вінскага лесу». У праграме прымуць удзел Ніна Шарубіна, Владзімир Пятров, Анастасія Масквіна, Алена Шведова, Тацяна Трацяк, Дыяна Трыфанова, Алена Таболіш, Сергей Лазарэвіч, Ілля Сельчукоў, Ірына Кучынская, Александр Гелах, Андрей Морозов, Маргарыта Ляўчук, Александр Міхнюк, Дзяніс Янцевіч і артысты аркестра. За дырыжорскім пультам маэстра Олег Ясун. Наступная падзея прыйдзецца да спадобы аматарам нацыянальнага каларыту. 26 кастрычніка ансамбль народнай музыкі «Бяседа» сустрэнецца са сваімі прыхільнікамі ў Гродні. Вось ужо чвэрць стагоддзя ансамбль знаёміць слухачоў з лепшымі ўзорамі музычнай спадчыны нашага народа. У рэпертуары песні самых розных жанраў. Лірычныя і жартоўныя, прысвечаныя сямейным урачыстасцям і народным абрадам. Канцэртныя праграмы «Бяседы» – гэта своеасаблівы тэатр песні з цікавым чаргаваннем харавых, інструментальных і сольных нумароў, у якіх музыка дапаўняецца шматколернасцю народных касцюмаў. Бельгійская спявачка, фларыстка і балерына выпусціла «Лілій» або свой трэці альбом. Мелані де Біазія параўноўваюць з Нінай Сімон, а спосаб работы з гукам з Майлзом Дэвісам. Пачуццёвы эмацыйны джаз, натхнёны сырымі цёмнымі постіндустрыяльнымі пейзажамі Дэтройта, Манчестера, Більбао і роднага горада Шарлеруа. Сама спявачка просіць не называць яе музыку джазам. Ёй падабаецца вызначэнне «эвалюцыйны поп». Крытыкі адзначаюць, што калі б альбом мы могли мець колер, запісы де Біазія ператварыліся б у нуар. Нік Мёрфі перагледзеў свае творчыя планы, адказаўся ад сцэнічнага псеўданіма Чэт Факер і вярнуўся з новай песняй пра лячэнне. Аўстралійскі музыкант адышоў ад электра на карысць соулу і даут-эмпу. Трэк нібы намякае, што трансфармацыя ў візуальным абліччы ў бок рыжабародага лесаруба у Ніка выклікана не толькі стрэт-стыль тэндэнцый, але і унутраным настроем. Ён пракаментаваў, што гэтая кампазіцыя пра невуцтва і памылковую логіку. Я хацеў паглядзець, як гэта напісаць прызнанне, якое, як ты не старайся, усё роўна будзе падсілкоўвацца тваім эга. Мэрылін Мэнсон падмацаваў рэліз новай метал-пласцінкі кліпам Джонні Дэпам. У відэа «Скажы 10» акцёр паўстаў у ролі інфернальнай істоты, якую дзяўчына выклікала магіяй. Мэнсон азначыў, што ён тут, каб стаць тым, у чым яго абвінавачваюць і чым ён не з'яўляецца. Стрэлы, якія вы пачуеце, зыходзяць з рота, замаскіраванага пад пісталет. Не клічце гэта мастацтвам. Гэтая музыка – мая брудная кроў на твары грамадства. Ролік набраў амаль 600 000 праглядаў менш чым за 2 дні з моманту публікацыі. Працягваем наш культурны прамінад. У палацы Паскевіча ў Румянцавых разгарнулася выстава майстры польскага малюнка з калекцыі падляшскага музею Беластоку і акруговага музея ў Сувалках. У экспазіцыі прадстаўлена больш за 300 графічных твораў польскіх мастакоў 19-20 стагоддзяў. Выстава адрознівае багатая жанравая разнастайнасць экспанатаў. Гэта і партрэты, і карыкатуры, і пейзажы, і жанравыя замалёўкі, і гістарычныя сцэны, і фантасмагорыі. Персанальная выстава мастака Алексея Будейкі «Маё светаўспрыманне» разгарнулася ў Бабруйскім мастацкім музеі. У экспазіцыі, прысвечанай 80-годдзю майстраў, прадстаўлена больш за 40 работ, нацюрморты, пейзажы і партрэты. У іх мастак звяртаецца да чарнобыльскай тэмы, беларускай гісторыі і народным традыцыям. Большасць карцін напісана алеем. Дарэчы, карціна мастака знаходзіцца ў галерэях Мінска, прыватных зборах Польшчы, Германіі, ЗША, Чэхіі, Славакіі і Аўстрыі. З сярэдзіны верасня да канца лістапада ў Беларусі праходзіць ужо 5-й па ліку фестываль «Японская восень у Беларусі». На працягу 3 месяцаў у жыхароў і гасцей краіны ёсць магчымасць пазнаёміцца як з традыцыйнай, так і з сучаснай японскай культурай. Напрыклад, наведаць майстар-класы па экібані і хайку, жывапісу тушу і каліграфіі, схадзіць на спектакль паводле японскай п'есы, паслухаць лекцыі пра тэатр постмадэрну ці атрымаць асалоду ад паказальных матчаў па шахматах. Акрамя таго, у праграме «Японская восень у Беларусі» публіку чакаюць традыцыйныя чайныя цырымоніі, канцэрты японскай музыкі і прагляды японскага кіно, майстар-класы па арыгамі, айкідо і японскай каліграфіі. Да канца кастрычніка мінчане, усе, хто апынецца ў сталіцы, могуць наведаць выставу малюнкаў беларускага мастака Сергея Стельмашонка пад назваю «Ла Дольче Віта» – італьянец у кіно ці фантазіі на тэму фільма Фрэдэрыка Фелліні.
Экспазіцыя прысвечана году італьянскай культуры ў Беларусі і 17-му сусветнаму тыдню італьянскай мовы. 30 постараў злучаныя творчай задумай, пра якую аўтар кажа так: кожны чалавек разумее салодкае жыццё па-свойму. Для кагосьці гэта забаронены плод, які салодкі, альбо салодкія мроі, ці не менш салодкая жанчына, а можа салодкі голас, сон ці пацалунак. Незвычайнае арт-падарожжа прапануе здзейсніць аматарам мастацтва галерэя ДК. Выстава жывапісу брэсцкай мастачкі Наталлі Чарнагаловай прадстаўлена ўстановай у фармаце арт-квеста. Частка экспазіцыі вынесена за межы галерэі, размешчана ў кафэ і рэстаранах у верхнім горадзе. Гледачам прапануецца адправіцца на пошукі карцін, узброіўшыся спецыяльнай картай, а пасля завяршыць сваё падарожжа ў галерэі ДК, дзе размешчана асноўная экспазіцыя і дэманструюцца відэаматэрыялы пра жыццё і творчасць беларускай экспрэсіяністкі. Аснову інтэрактыўнага праекта складае калекцыя сучаснага беларускага жывапісу мецэната Олега Хусаенова. На сцэне тэатра оперы і балета сёння адбудзецца юбілейны вечар дырыжора Андрэя Галанова. 15 кастрычніка маэстра спаўняецца 50 гадоў. У яго рэпертуары некалькі дзясяткаў оперных і балетных спектакляў. Маэстра актыўна канцэртуе, супрацоўнічае з беларускімі і замежнымі аркестрамі Бразіліі, Францыі, Італіі і Японіі. Мы сустрэліся з Андрэем Ігоровичам напярэдадні свята і даведаліся пра адметнасці яго юбілейнага вечара. Андрей Игоревич, здравствуйте. Телеканал «Беларусь-3» поздравляет вас с юбилеем. Приходилось слышать, что дирижерская профессиональная состоятельность приходит не только с опытом, но и с возрастом. Вы же еще совершенно молодой человек, и все же был момент, когда почувствовали, что вот я уже состоявшийся, зрелый дирижер. 25 лет профессионального дирижирования откладывают отпечаток, и, конечно, то, что касается профессионализма и опыта, они пришли ко мне. Но постичь эту профессию невозможно. Здесь совершенству нет предела, потому что одно и то же произведение в совершенстве продирижировать невозможно, потому что есть всегда более совершенный вариант. По прочтению, по технологии, много составляющих. По первой специальности вы трубач, а что побудило поменять профессию? Это не смена профессии. Есть такое призвание музыкант, а внутри этого призвания ты ищешь себя, свое воплощение. Я был солистом оркестра, но очень увлекло дирижирование. Увлекся, окунулся в это, и потом выбраться уже не смог. Вы сотрудничали с оркестрами России, Италии, Франции. Вы этот опыт используете в работе с оркестром Большого театра Беларуси? Поначалу, конечно, дирижер воспитывается у оркестров. А со временем я понимаю, что очень многое зависит от меня. То, что касается музицирования, то, к чему мы стремимся в итоге, то здесь я не могу сказать, что сейчас я учусь у оркестра. Вероятно, мы на равных сотрудничаем. Моя задача стараться раскрыть лучшее качество музыкантов, и ансамблевые, и исполнительские, и виртуозные, и не помешать. Меня когда-то учили, что первая заповедь дирижера – это как у хирурга – не навреди. Вот я ее придерживаюсь. А насколько дирижер профессия творческая? Ведь вы же с оркестром исполняете музыку, уже написанную композитором, и наверняка импровизация тут невозможна. Но здесь есть очень интересный момент. Во-первых, момент выбора программы. Ведь когда я работаю с симфоническими коллективами, я всегда настаиваю на своих произведениях. И выбор программы, и подготовка новой программы, или подготовка нового спектакля, и это всегда заново создается. Творчество слагаемо очень из многих составляющих. От задумки всего процесса до реализации. Ну и потом, конечно, критика, самокритика. А вас пишут, что эмоциональная трактовка для вас главная в подходе к произведению. А как удается подобрать нужную эмоцию и направить звучание инструмента в нужное русло? Музыка – понятие вообще эмоциональное. Есть эмоции полутона, полуфлюиды, флюиды, какая-то сильная эмоция, слабая эмоция, полуэмоция. Их градации огромное множество. Мало того, в одной и той же музыке в разные моменты исполнения эти интонации меняются. Не меняя текста музыкального, они меняются. Поэтому без эмоций нет музыки. Даже если запрограммировано отрицание эмоций, то ты должен передать это полное отрицание эмоций. Но это тоже эмоции. Спасибо вам большое. Поздравляем вас еще раз с юбилеем. І гэта ўсё, што мы паспелі вам расказаць. Пазнавайце больш разам з тэлеканалам «Беларусь-3. Да сустрэчы ў эфіры.